Сельскагаспадарчыя прадпрыемствы в области рыхтуюцца да пасяўной. Калі пачнуцца актыўныя палявыя работы, пакуль сказаць цяжка. Але вельмі верагодна, што раней, чым звычайна. Нашы корэспандэнты азнаёміліся са станам спраў у гаспадарках Гомельскага района. Нягледзячы на адсутнасць снегу, азімыя культуры ў гэтым годзе практычна не пацярпелі. Урэшце і моцных маразоў не было таксама. Калі іх не будзе вясною, то можна будзе разлічваць на нядрэнныя ўраджаю. У агракамбінаце паўднёва маніторынг пасеву вядзецца пастаянна, прычым зараз тут разглядаецца магчымасць рабіць гэта з выкарыстаннем сучаснай тэхнікі. З дапамогай таго ж квадракоптара ён пакажа карцінку нават у тых месцах, куды на машыне трапіць складана, да таго ж без нанясення шкоды раслінам. І рапсы, і азімыя. Они вегетируют. Есть небольшой рост, идут отрастания белых корешков, вторичных корней. Но пока говорить о проведении каких-то работ еще очень рано, потому что могут быть возвратные холода, которые повредят посевы. Поэтому будем смотреть подальше по обстоятельствам. Пакуль задача сельгаспрадпрыемстваў – нарыхтоўка мінеральных удабрэнняў. Па дадзеных Міністэрства па сельскай гаспадарцы і харчаванні, на Гомельшчыне адпаведны план пакуль выкананы прыкладна на 35%, што менш сярэднерэспубліканскага паказчыка. Апрача таго, да 1 сакавіка гаспадаркі павінны завяршыць рамонт тэхнікі, якая першай выйдзе на палеткі. Непасрэдна ў агракамбінаце паўднёвы кажуць, што работы вядуцца ў адпаведнасці з планам, але пэўныя праблемы узнікаюць. Пасля завершэння гарантыйнага тэрміну імпартная тэхніка патрабуе павышанай увагі і наяўнасці запчастак, якія іншы раз прыходзіцца чакаць месяцамі. Весь ремонт происходит в плановым режиме. Особых трудностей не испытывали. Есть вопросы по зарубежной технике. Сроки доставки от 30 дней и свыше. Иногда подходит даже до 3 месяцев. Олег Сентеров, Максим Савін, Яўген Макеенка, Телерадыёкампанія Гомель.